У эфіры радыёрацыя добры дзень, добры, таму што падвешанае становішча Беларусі праясніцца ў найбліжэйшыя месяцы. Усе мы будзем разумець, да чаго ідзе ў сухой рэшце справа ў Беларусі, але не думайце выдыхаць. Калі вы стаіце, лепш сядьце. Давайте абмяркуем сцэнары нашай будучыні ў сярэднетэрміновай перспектыве. Ёсць станоўчыя варыянты, а ёсць у літаральным сэнсе пагібельныя варыянты для Беларусі. Пагутарыўшы з шырокім калібрам беларускіх і замежных аналітыкаў, радыёрацыя адказна, без штучных інтэлектаў і маніпуляцый сабрала для вас сцэнары, што нас можа чакаць. Рацыя. Першы сцэнар, назовем яго катастрофа, але спачатку, каб вы не беглі па валяр'янку з супакою, першы сцэнар гэта калі Пуцін атакаваў краіны Балтыі і Польшу, што дапускаюць многія заходнія выведкі. Гэта магла быць асіметрычная акцыя Расіі, каб прадухіліць унутраную катастрофу, у якую яны скатваюцца. А таксама спроба прымусіць краіны НАТО ў Еўропе спыніць падтрымку Украіны. У такіх аперацыях з стратэгічных прычынаў немагчыма абысціся без Беларусі. І што мы бачым? Скончыўся чэмпіянат свету па футболе, і Пуцін у сваёй улюбёнай манеры чыніць войны і правакацыі пасля ці падчас значных спартовых спаборніцтваў нічога не зрабіў. На прайшоўшым тыдні ў Польшы рыхтаваліся да кепскіх сцэнароў, правяралі сігналы грамадзянскай абароны на выпадак удараў дронамі ці балістычнымі ракетамі. Тым больш, што паветраную прастору краін НАТО неаднаразова парушалі расійскія знішчальнікі, а раней у Польшу заляталі дроны-выведнікі. Але нічога такога не пачалося, прынамсі пакуль. Канцэнтрацыі расійскіх кантынгентаў у Беларусі таксама не назіраецца. І гэта вельмі станоўчая інфармацыя, бо час для Пуціна ідзе на месяцы, а можа і на тыдні. І тут давайте пяройдзем да самага станоўчага сцэнара для Беларусі. Сцэнара нумар 2. Рацыя. Справа ў тым, што становішча для Расіі пагаршаецца штодня, да ўдараў па расійскіх нафтапераробных заводах, якія прывялі да сітуацыі, што на запраўках няма паліва, да адразання крымскай лагістыкі, паўвостраў паспяхова адразаюцца ад Расіі. Дадаліся новыя шокі. У мінулую суботу і ў мінулую сераду Украіна ўдарыла па 5 найбуйнейшых складах так званага маркетплейса Wildberries. Гэта найбуйнейшая ў Расіі гандлёвая інтэрнэт-пляцоўка. Пацярпелі сотні бізнесаў. Мільёны расейцаў атрымалі каласальныя нязручнасці, параўнальныя з адсутнасцю бензіну на запраўках. Тавар, на жаль, страцілі і беларускія кампаніі, напрыклад, Модум і дызайнерка Людміла Глабкова. Многія беларусы не могуць атрымаць свае замовы, што добра згарэла вялікая колькасць кампанентаў для зброі. Расейцы адчуваюць наступствы вайны ўсё больш і больш, і ўсё менш і менш радыя вайне, развязанай Пуціним. Папулярнасць пуцінска-ФСБшнай улады марнее, справа набліжаецца да бунту ў Расіі. І калі Пуцін дэстабілізуецца, гэта і ёсць сцэнар 2, самы станоўчы для Беларусі. Калі Расія зваліцца ва ўнутраны канфлікт, у Беларусі з'явіцца гістарычная магчымасць вырвацца ў бок Еўропы. Маскве будзе не да нас, ці прынамсі магчымая дэстабілізацыя самога Пуціна, якога справядліва абвінавацяць свае ж у развязванні вайны і ва ўсіх іншых бедах. Новыя расійскія ўлады, нават калі яны будуць пад кантролем ФСБ, будуць вымушаныя нейкі час гуляць у лібералаў. На пэўным этапе, калі РФ не распадзецца на розныя суб'екты, Масква сама захоча бачыць Беларусь у еўразвязе. І ў гэтым сцэнары рэжыму Лукашэнкі будзе амаль немагчыма ўтрымацца. Гэта варыянт станоўчых зменаў у Беларусі, але ён быў бы вялікім сюрпрызам і, можна сказаць, божым промыслам. Бо ёсць трэці сцэнар. Гэта замарозка вайны на нейкі час і захоўванне статусу КВО. І гэта вельмі дрэнны сцэнар для Беларусі, якая сутыкнулася з экзістэнцыйнай пагрозай. Мы не ведаем дакладна, колькі ў дадзены момант людзей у Беларусі, але ведаем, што каэфіцыент нараджальнасці крытычна нізкі, 1. Столькі ж ва ўкраіне, дзе ідзе знішчальная вайна. Беларусаў не становіцца. Не становіцца і нашай краіны, на тэрыторыі якой адбываецца русіфікацыя і этнацыд. Фактычна Беларусь пераўтварылі ў губернію Расійскай Федэрацыі. Сітуацыя шматразова горшая, чым становішча БССР у Савецкім Саюзе. Вось навіна прайшоўшага тыдня. Паведамляе лукашэнкаўская Белта. 1 верасня 26 года ў першы клас пойдуць 87,5 тысяч дзяцей. Для параўнання ў 21 годзе першакласнікаў было 118 тысяч. Такім чынам, за 5 гадоў колькасць першакласнікаў зменшылася прыкладна на 30,5 тысяч дзяцей.
або амаль на 26%. Гэта дзеці да 2020 года нараджэння. Лічыце, што ў тыя гады быў бэйбі-бум. А пасля 2020 года ў нас дэмаграфічная сітуацыя пераўтварылася ў катастрофу. У той жа час у Беларусь масава перасяляюцца расіяне, некаторыя адчуваюць сябе як на сваім падворку, увогуле не ўспрымаюць Беларусь як іншую краіну. Розныя там баксёры-блогеры з Расіі адпраўляюць у кому беларускіх маладзёнаў, якія пакуль не гатовыя належным чынам адказваць расійскім гасцям. Не хачу тут размываць этнічныя канфлікты, але калі тэндэнцыя будзе працягвацца, то нам канец праз лічаныя гады. І замарозка вайны на гады для нас паганы варыянт у стратэгічнай перспектыве. Давайце будзем шчырымі. Але гэты сцэнар нумар 3 таксама малаверагодны, бо дзейныя ўлады ў РФ, а канкрэтна Пуцін і ягонае атачэнне, не могуць на яго пайсці праз рызыку ўнутранай дэстабілізацыі. Ім патрэбныя нейкія перамогі. З названых 3 сцэнароў нам застаецца спадзявацца на дэстабілізацыю Расійскай Федэрацыі і што да гэтага моманту Беларусь не ўцягнуць у вайну. А тут будзем шчырыя, не ўсё так адназначна, таму што ёсць сцэнар 4, самы імаверны, які расейцы хочуць рэалізаваць, і для яго патрэбная Беларусі Лукашенка. Дыктатар Беларусі, які палохае ўсіх вайной, нават большым відэадэпартамент радыёрацыя, на прайшоўшым тыдні зрабіў падазронае даручэнне падчас уборачнай кампаніі адпраўляць дрэнных работнікаў на мяжу з Украінай у сілы спецыяльных аперацый. Давайте прыгадаем. Всех, кто не умеет работать, в армию и на южную границу, в лес. Вот там наши ребята, силы специальных операций, по моему приказу рассредоточены по украинской границе. Нелегко, комарики, мухи, мошки и прочее. Неделя подготовки, гранатомет, пулемет и туда, в распоряжение сил специальных операций. Любое неисполнение, Александр Ильич, в армию. Понимаешь, о чем речь? В армию. Пусть там служит, в лесу будет сидеть. Нам нужны, там тоже нужны кадры. Вось што гэта азначае? Падрыхтоўка да чагосьці ці лукашэнкаўская дурата? Да ён не такі дурань. Даем слова палітычнаму аналітыку Вадзіму Мажэйку, што ж гэта ўсё азначае. Увогуле, сама ідэя, фактычна неяк так вось ссылаць чыноўнікаў у выглядзе пакарання не ў калгасы, а ў войска. Гэта, канешне, прыкмета 26 года і прыкмета таго, што фактычна вось гэтая мілітарызацыя адбываецца. Адбываецца она таму, што Лукашенко прям хоча вступіць вайну наўрад ці часткова таму, што Лукашенко можа разумее непазбежнасць вайны, калі Расія яе ініцыюе з беларускай тэрыторыі, а часткова таму, што проста вось такі мілітарны настрой цяпер у нас у рэгіёне усе пра гэта, як все іначай думаюць. Але ў выніку, на вялікі жаль, гэта ўсё вядзе да такой нармалізацыі вайсковай рыторыкі, нармалізацыі таго, што, бачыце, і дзяцей цягаюць бясконца на гэтыя вайсковыя зборы, і нейкія вайскова-патрыятычныя лагеры дзіцячыя адкрываюць, а вось і чыноўнікаў можна ў войска ссылаць у выглядзе пакарання. Гэта ўсё, канешне, вельмі сумна і падкрэслівае тыя пагрозы, у якія Лукашенко ўцягнуў Беларусь. На жаль, вельмі падобна, што пуцінская Расія перад сваёй канчынай яшчэ прынясе людзям шмат гора. А Беларусі пагатоў. Вядомы эксперт, украінскі генерал-майор запасу Сергей Крыванос, дзеліцца інфармацыяй ад выведкі, што Расія рыхтуецца атакаваць Сумшчыну і Чарнігаўшчыну. У Расіі яшчэ не абвесцілі маштабнай мабілізацыі, гэта адбудзецца пасля выбараў у Дзярждуму ў верасні. А ўжо раздалі 370 000 позваў. Мабілізаваныя будуць папаўняць страты ўжо існуючых брыгад, а таксама будуць стварацца новыя падраздзяленні для атакі Сумшчыны і Чарнігаўшчыны, перакананы генерал Крыванос. Дык Чарнігаўская вобласць, вось яна! Яна мяжуе з Беларуссю. Паўнамаштабная вайна ў 22 годзе пачалася з заходу ў Чарнігаўскую вобласць з Беларусі. Думалі, што гэта самы лёгкі спосаб за 3 дні скарыць Украіну, узяўшы Кіеў. Вось хочуць паўтарыць. Што можа быць? Лукашенко, беларусы, вайскоўцы ў Беларусі спрабуюць выкруціцца і не ваяваць, але вайна крытычна набліжаецца да межаў Беларусі. І вайна натуральным чынам маштабуецца на тэрыторыю Беларусі. Гэта ўцягванне ўзброеных сілаў Рэспублікі Беларусь у вайну. Гэта ўвядзенне ў Беларусь новых расійскіх кантынгентаў, калі яны пачнуць сунуць на Чарнігаў. Усё гэта мае стаць натуральным працэсам. А што зробяць лукашэнкаўцы?
Ну, не прапусцяць расіян? Ці не рыхтуецца Лукашенко да гэтага моманту? Асабліва падазронымі падаюцца заявы Лукашэнкі і ягонага міністра абароны Хрэніна, што на беларуска-украінскай мяжы ўсё спакойна, а там украінцы арганізоўваюць дронавую кілзону, там актыўна рыхтуюцца, там неспакойна. Калі пачнецца, па Беларусі нанясуць удары, эканоміку знішчаць. Але гэта дробязь. Вайна рэальна можа прыйсці ў Беларусь ужо праз месяцы ці тыдні. Вось якая перспектыва найбольш імаверная. Гэта фатальны сцэнар. Сцэнар 4 ў нашым відэа. Да яго, даруйце, ідзе справа. На прайшоўшым тыдні Лукашенко і міністр абароны Хрэнін ператрахвалі генералаў ва ўзброеных сілах. Генерал-майор Александр Мосалаў прызначаны намеснікам міністра абароны па тыле. А генерал-майор Дмітрый Бітны ўзначалі ў галоўнае ўпраўленне баявой падрыхтоўкі. Шчыра прызнацца, мы мала што ведаем пра прызначаных генералаў, але на тле рэгіянальнай напружанасці і вайны Расіі супраць Украіны кадравыя рашэнні ў сілавым блоку могуць быць звязаныя з адаптацыяй арміі да новых ваенных выклікаў, як праўдападобны варыянт. Усе вайсковыя стратэгіі разумеюць, што будучы прыціснутым у кут, Пуцін знойдзе лейцы, каб уцягнуць падкантрольнага Лукашэнку ў крывавую авантуру. І добра, калі без ядзерных сцэнароў, а ў НАТО ўжо неаднойчы прапрацоўвалі сцэнары удараў па Беларусі. Знішчыць Беларусь, каб Масква баялася. Вось такая стратэгія. Украіна таксама гатовая да удараў па Беларусі ў выпадку агрэсіі, у якую нас натуральна і падступна хоча ўцягнуць Крэмль. Застаецца рыхтавацца і спадзявацца, што да гэтага крытычнага моманту, а ён мае здарыцца неўзабаве, пуцінска-ФСБшны рэжым усё ж дэстабілізуецца. Але разлічваць на гэта нельга, а вось шансы, што да моманту дэстабілізацыі Пуціна пачнецца нешта з удзелам Беларусі, куды больш відавочныя. Такім чынам, для Беларусі застаюцца ў рознай ступені актуальнымі 4 сцэнары. Нагадаю, першы — ўцягванне Беларусі ў вайну супраць краін НАТО ў Еўропе. Пабачым, пакуль гэта невідавочны варыянт. Другі варыянт — дэстабілізацыя Пуціна, дай Бог. Трэці — замарозка вайны, што, як я тлумачыў, дрэнна для нас. Ну і чацвёрты варыянт, што ў найбліжэйшыя месяцы Расія пасуне ў бок Сумаў і Чарнігава і ўцягне ў гэтую авантуру Беларусь з крытычнымі, жудаснымі наступствамі для нас. Сочым за развіццём падзеяў 2-3 месяцы, і мы ўсё будзем разумець, калі выжывем. Жыве Беларусь!